Беларусь скажет, что вот у нас можно провести ЛГБТ-парад. Мы будем с Россией дружить. Джекпот наоборот. Это будет вырашаць сам народ. Лукашенко 2.0. Усе чыноўнікі пачалі размаўляць по-беларуску. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете все. Идея X на Еврорадио. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядоўцы Зміцер Лукашук і Максим Гаруноў. А наша сённяшняя выкшталцоная і выбітная гостя, палітычны аналітык у Цэнтры аналізу еўрапейскай палітыкі Вашынгтон, США, магістарка па еўрапейскай палітыцы ва універсітэце Сасекса, Великая Брытанія, Кацярына Глот. Добрый дзень, шановная спадарня Кацярына. Добрый день, Зміцер, добрый день, Максим, і дзякуй за запрашэнне. Я так думаю, што вось нарэшце з берагоў туманнага Альбіёна нам, беларусам, нарэшце сфармулююць і пакажуць сапраўдную беларускую нацыянальную ідэю. Вы там у сваіх Брытаніях часта на гэтую тэму задумваецеся? На тэму, хто такія беларусы, ці увогуле на тэму, хто такія, што такое нацыя. Я думаю... Ну, давайте, можа быць, пачнем ввогуле з такого сканцэнтраванага пытання, у тым сэнсе, а беларусы ёсць як нацыя? Ну, конечно, есть. Мы с вами живем, у нас есть своя краіна, у якой есть межы. Безумоўна, мы есть як народ, мы есть як нацыя, і цяпер у нас, конечно, адбываецца такое вельмі хуткае, буйное нацыябудаванне, скажем так. Але мы былі і дагэтуль, і там у 15-14 стагоддзі мы былі нацыяй. А больш наша сучасная гісторыя, конечно, яна у нас больш малая. Мы сабе так не асазнавалі як нацыя, таму, можа, такія пытанні ўзнікаюць. Але, конечно, мы, беларусы, калі размаўляю з людзьмі на Захадзе, з экспертамі, і апошні год, напрыклад, конечно, вельмі добра. Усе ведаюць, што ёсць беларусы, яны адрозныя ад украінцаў, яны адрозныя ад расейцаў. Ведалі гэта, дарэчы, і, конечно, і раней, але вось у гэтым годзе менавіта, конечно, увесь свет ведае, хто такія беларусы. Так што я кажу адназначна так, мы народ і мы нацыя. Калі мы нацыя, народ, прычым з часоў старадаўніх, яшчэ, можа быць, вось ля паганскага вогнішча пад дубамі старажытнымі сядзела беларуская нацыя, то чаму ж з тых часоў і да гэтых мы так і не сфармулявалі сваю беларускую нацыянальную ідэю? Ці сфармулявалі, але забыліся, згубілі недзе па дарозе праз стагоддзі? Гэта вельмі складанае пытанне, канешне, і, напэўна, пытанне ў першую чаргу да гісторыкаў, да культуролагаў, сацыёлагаў, але вы вельмі вось абрысавалі гэты шлях, чаму у нас гэтага не адбылося. Па-першае, таму, што ў нас была нацыя, і калі мы былі адзінай дзяржавай, калі мы ўспомнім, то гэта, канешне, Вялікае княства літоўскае. Потым мы злучыліся з польскай каронай, потым увогуле быў падзел, і мы з 18 стагоддзя ўжо былі часткай Расіі. І потым была адна вайна, другая вайна, і з 17-го года, 1917 года, напэўна, вось мы былі нейкім такім кавалкам, часткай вялікай дзяржавы, і, напэўна, толькі апошнія 30 гадоў мы пачалі вось гэтае нацыябудаўніцтва. А пытанні сабе задаваць, хто мы, якая мы нацыя. Мне падаецца, мы ўвогуле гэта пачалі толькі, напэўна, 10, скажем, гадоў 10 таму, калі людзі пачалі ездзіць за мяжу, калі яны пачалі думаць, чым яны адрозніваюцца ад расейцаў, ад украінцаў, калі прыязджаюць, напрыклад, на захад, хто мы, трэба было тлумачыць. І таму менавіта мне вось і падаецца, у нас з'явіліся такія вось і курсы, як мова на нова, усялякія праекты беларускія, якраз вось у
у апошнія 5 год. Ну і канешне цяпер пасля вось наших пратэстаў менавіта канешне гэтае пытанне зноў пастае, хто мы такія. І напэўна, калі вось мы размаўляем на гэтую тэму, то трэба, мне падаецца, усведамляць, што ўсё ж такі нацыя, гэта нацыяналізм, гэта ў наших галовах. Калі мы вспомнім Бенедикта Андерсона, яго канцэпцыю Imagine Communities, уяўныя супольніцтвы, то гэта тое, як мы самі сабе будуем. Гэта можа, канешне, быць гэта нейкі вопыт, які адводзіць нас да гісторыі, менавіта ў суадносінах з іншымі краінамі. Ну, напрыклад, Великабрытанія, англічане, у іх быў вопыт там шматлікіх войн з Францыяй, таму яны адрозніваюць сабе ад французаў ці там ад немцаў, і вось на гэта быў пабудаваны Брэксіт. Мы можам таксама гэта адносіць да нейкага траўматычнага вопыту. І апошні такі вопыт, мне падаецца, вось, канешне, калі браць не вось сённяшнія рэпрэсіі, не апошні год, гэта быў вось толькі вопыт Другой сусветнай вайны. Так што у нас не было, ну, па-першае, сама наша краіна, яна маладая, апошнія 30 гадоў, і вопыт, калі мы можам вось негатыўны вопыт праз нейкія іншыя нацыі, ці проста негатыўны вопыт траўматычны, які мы сёння атрымоўваем, у нас гэта вось было толькі 2 разы у такой мадэрновай гісторыі. Великая Другая сусветная вайна і вось апошні год рэпрэсіі. Так што я думаю, што ў нас усё наперадзе, і як мы пабудуем, зноў-такі я звяртаюся вось да гэтых Imagine Community, да уяўлення, як мы сабе будзем складаць, хто мы, калі ў нас пойдуць дэбаты на гэтыя тэмы. Канешне, пры рэжыме Лукашэнка гэта было раней вельмі цяжка рабіць. Такіх пытанняў не было, але цяпер, мне падаецца, у нас якраз вось гэта, што добра, тое, што цяпер адбываецца вось гэтыя дыскусіі. І ваша праграма, яна якраз, мне падаецца, уносіць вельмі такі добры ўнёсак гэта, але это і іншыя дыскусіі, якія прэс-клуб арганізуе там, і цэнтр ідэяў. Калі мы сам народ мусіць вырашыць, хто мы. Але гэта не проста, што я скажу з туманнага Альбіёна, ці нехта яшчэ скажа. Гэта людзі, якія будуць аб гэтым гаварыць, абмяркоўваць і прыходзіць да кансенсусу, хто мы як нацыя. А если вот предположим, что вот эти дискуссии, они начались, они прям такие настоящие, масштабные, вот все их слушают. Вот вы бы какой с проходной выходят рабочие МАЗа и дискутуют про национальную идею. Да, тут же, не отходя от проходной. Вот. И вопрос, и вот вы бы в этих дебатах какой образ, какой проект, какое видение Беларуси отстаивали бы? Ну, для мяне, канешне, Беларусь гэта ўсё ж такі еўрапейская краіна. Усё ж такі я лічу, што так, мы паміж усходам і паміж захадам, гэта вельмі банальна. Але я працавала, напрыклад, год у Расіі, у Санкт-Петербургу, і я бачу, наколькі ўсё ж такі наша нацыя адрозніваецца ад расійскай. І у нас, калі вось казаць пра там Санкт-Петербург, Москву, вось такіх больш адукаваных людзей, яны тым не менш лічаць, мне падаецца, у большасці, што вось у іх нейкі свой асабісты шлях, што вось яны не захад, але вось яны прэтэндуюць на нейкае месца. Мне падаецца, што ў нас гэта ўсё ж такі мы глядзім заўжды на захад. І нашыя студэнты едуць больш на захад вучыцца. І людзі, якія ездзяць за мяжу, яны таксама больш мараць жыць на захадзе. Канешне, гэта там і prosperity, благасастаянне і гэтак далее, але гэта і тыя каштоўнасці. Таму, па-першае, як я сказала, гэта еўрапейская краіна. Па-другое, мне, канешне, падаецца і хацелася б, каб Беларусь была вельмі, каб яна была ліберальнай краінай, бо для мяне ліберальныя каштоўнасці, яны самыя галоўныя. Я маю на ўвазе гэта правы чалавека, гэта права на свабоду выказвання, права на асацыяцыю, на сход. Гэта таксама, канешне, роўныя правы жанчынаў. Сёння у Беларусі большая частка, больш да 50% гэта жанчыны. І, канешне, трэба ўлічваць іх і фізіялагічныя асаблівасці, і іх іншыя асаблівасці. Таму
гэта таксама правы жанчыны, гэта правы ЛГБТ. Так што для мяне Беларусь гэта ліберальная краіна, і ўсё ж таки мне падаецца, што у нас вельмі эгалітарнае грамадства, таму для нас сапраўды важная вялікая, скажем так, сацыяльна арыентаваная дзяржава, але не тое, што у нас Лукашенко называе сацыяльна арыентаванай, бо гэта проста міт. А сапраўды, калі ёсць вось гэты welfare state, гэта вялікая дзяржава, якая, я маю на ўвазе, дае сацыяльныя гаранты, гэта там і бясплатная адукацыя, і бясплатная медыцына, але там якасная медыцына. Так што мне падаецца, што вось Беларусь, яна дзесьці, яна ліберальная, яна сацыяльна арыентаваная, але зноў-такі гэта толькі моя думка. А што будуць лічыць людзі, гэта зноў-такі трэба праводзіць дыскусіі, трэба арганізоўваць партыі, на якіх будзе высвятляцца гэтая павестка, і вырашаць, там, ці гэта сацыяльная дэмакратыя, ці там гэта больш, скажем, на правым баку будзе знаходзіцца. Так што гэта зноў я не маю права казаць за ўсю нацыю. Я скажу тое, што б мне хацелася, але што якая будзе гэта будучыня Беларусі, гэта будзе вырашаць сам народ у дыскусіях. Ну, тым не менш, ваша меркаванне важнае. Вот уявім сабе, што гэта вот дыскусійная пляцоўка, і вы на ёй выступаеце, выказваеце сваё меркаванне. Таму, але мне вот зараз вельмі цікава, з аднаго боку мы з вами гаварылі пра нацыю, а зараз, калі пачалі разважаць пра будучыню Беларусі, пра Беларусь будучыні, ну, бо нацыянальная ідэя, гэта ідэя, якая вядзе нас у нейкае светлае будучыня. І тут вы казалі пра вельмі важныя рэчы, дэмакратычныя каштоўнасці і гэтак далей, ўсё пералічанае, але ў гэтым пераліку я нічога не пачуў пра там мову, культуру, гісторыю. У сучасным свеце і ў сучасныя нацыянальныя ідэі гэта не прадугледжваюць? Ну, мова, канешне, гэта даволі важны элемент, як мне падаецца, але не галоўны. Калі мы возьмем краіны, як прыклады, Швейцарыя, у якой некалькі моваў, калі мы возьмем Індыю, таксама ўсе размаўляюць па-ангельску, там у адной частцы размаўляюць на хінду, там у іншых частках іншыя мовы. Калі мы возьмем тую ж Нігерыю, ну я не ведаю, нават, ну давайте больш там да Еўропы вернемся, тая ж там Ірландыя, тая ж Шатландыя. Зноў-такі ангельская мова, там ельскі язык у Шатландыі, гельская мова, ён там вельмі малы адсотак размаўляе. Мне зноў-такі я за канцэпцыю, як вы ўжо здагадаліся, грамадзянскага нацыяналізму, калі, канешне, мова добра, калі людзі яе ведаюць, і, напэўна, павінна ў нас быць, вось калі б, напрыклад, я галасавала на Канстытуцыі, напэўна, я б галасавала толькі за беларускую дзяржаўную мову, але не забараняла бы расейскую, бо яна ўсё роўна будзе, і людзі будуць ёй карыстацца. Да, у нас такія абставіны. Мы былі заходнім фарпостам Савецкага Саюзу. Да, у нас там да Машэрава былі ўсе начальнікі, яны былі з Расіі, да, у нас былі вайскоўцы расійскія, таму у нас людзі, вось беларуская мова, на жаль, яна толькі ў школах, амаль што ідзе як замежная, але гэта не людзі жывуць у гэтай краіны, людзі, якія размаўляюць па-расійску ці там на іншых мовах, яны уносяць свой унёсак у грамадства. І таму яны хай размаўляюць на любой мове. Так што для мяне мова гэта ўвогуле, ну, гэта не тое, што вось можа define the nation, гэта не тое, што вось якраз паказвае, абмяжоўвае. Гэта не галоўны чыннік. Канешне, культура, канешне, гісторыя, і трэба ведаць нашу дакладную гісторыю, калі там тая гісторыя, якая ўжо там не вызывае нейкіх пытанняў. Трэба вельмі шмат праводзіць даследаванняў і пісаць кнігі пра тую гісторыю, якую мы не ведаем. Гэта там і БНР, і гэта і Другая сусветная вайна.
і потым, канешне, гэта трэба ведаць. Я сама з пакалення тых людзей, вось якія яшчэ помняць адраджэнне на пачатку 90-х, калі там Станіслаў Шушкевіч кіраваў краінай, і калі вось гэта сапраўды. Я помню, у нас у школе адразу з'явіўся клас гісторыі, там былі Леў Сапега, там был Гетман Астрожскі, былі паэты, у нас выкладала там Наталья Лойка, беларускую гісторыю, жонка вядомага даследчыка. І мне проста пашанцавала, але пасля гэтага прыйшоў Лукашенко, усе гэтае адраджэнне ўйшло, і людзі, што ім заставалася рабіць? Яны гэтага не ведаюць, таму трэба з імі размаўляць, паказваць гісторыю. І, канешне, я думаю, што вось гэтым і займаецца наши там і культурныя дзеячы, і гісторыкі, і калі будуць нейкія змены ў нашай краіне, я не сумняваюся, што і цікавасць да гэтай тэмы будзе вельмі вялікай. Я помню пачатак 90-х, якая была цікавасць, і, дарэчы, як хутка усе чыноўнікі пачалі размаўляць па-беларуску, бо вось я з вами спрабую размаўляць на беларускай мове, я яе не выкарыстоўваю, мне таксама атрымоўваецца нейкая трасянка, таму я ўсё равно спрабую, я не саромеюся. І вось тыя чыноўнікі, якія размаўлялі на трасянцы, мне кажется, падаецца гэта добра, што можна там уставляць расійскія словы, але трэба размаўляць па-беларуску. І мне падаецца, калі будзе зноў такі штуршок, то і мова, і культура, і гісторыя, культура, скажем так, яна і цяпер нікуды не прапала там, то будзе вельмі вялікая цікавасць і да мовы, і да гісторыі. Так што гэта таксама стане вялікай часткай. Але калі звяртацца менавіта да мовы, гэта не галоўны чыннік, як мне падаецца. Извините, я правильно вас понял? То есть, когда белорусы будут спрашивать, условно говоря, россияне там, или украинцы, или латыши, чем вы от нас отличаетесь, то белорус, если ваш проект запустится, ваше видение победит, возобладает, станет общим, то белорус скажет, что вот у нас можно провести ЛГБТ-парад. Или у нас права женщин защищены полностью, абсолютно. То есть у нас есть язык, у нас есть история. И это важно. И это нас от вас отличает. Но важнее, чем мы от вас отличаемся, тем, что у нас радужные знамена. Или что у нас количество приговоров, решений суда, которые, в общем, являются справедливыми с точки зрения всех сторон, принявших участие в этом суде, она на порядок больше, чем у вас. Да? То есть белорус будет отличать себя от окружающих тем, как хорошо у него работает демократия, как хорошо у него работает... правильно я понимаю или нет? Нет, мне кажется, это немножко утрирование, скорее это... мы на радио. Да, это скорее я говорила про демократические ценности. Кто такие белорусы, кто такая нация? Я думаю, что это в эти годы и последующие это будет обсуждаться, и, конечно же, будет какой-то консенсус. Но можно что еще добавить? Это толерантность, например, религиозная толерантность. Но у нас действительно живут несколько религий, православные и католические. Например, сравнить это с Северной Ирландией, где протестанты и католики до сих пор не могут ужиться вместе. То есть, мне кажется, это такая отметная рыса, черта Беларуси. Это опять-таки да, наверное, это будет тот травматический опыт, который мы сейчас проходим. Это наша солидарность, то есть наша географическая положение. И, конечно же, это будет наша история, наше двухмоўе, якое оно у нас есть. Я помню, что калі я у 97-м годзе поехала вучыцца ў Амерыку, і ў маім універсітэце был культурніцкі цэнтр, і там якраз трэба было расказаць, што такое, хто такія беларусы, і со мной таксама там былі людзі з Беларусі, было вельмі цяжка
тады таксама сказаць нешта. І вось мы там нейкія там прыклады прыводзілі, там, канешне, там і дранікі рабілі, там і, я помню, лявоніху там танцевалі. Але мы казалі, што вось у нас, напрыклад, там розныя канфесіі жывуць. У нас тады мы святкавалі яшчэ там Вялікдзень, і каталіцкія, і праваслаўныя, і таксама было і з Раством. І гэта даволі унікальна, як мне падаецца, для Беларусі. І да, у нас ёсць таксама двухмоўе. Што яшчэ трэба, я не ведаю, бо я просто вось аматара, а ёсць, канешне, гісторыкі, ёсць культуролагі, ёсць сацыёлагі, якія, я думаю, вось дапамогуць як эксперты, якія будуць весці гэтую дыскусію. І я думаю, мы зможам разумець, хто мы як нацыя. Но яшчэ б мне тут хацелася падмеціць, што гэта ўсё, мне падаецца, пачынаецца з дзяцінства, як мы гэта абмяркоўваем. І вось я гляджу на свайго сына, яму 6 гадоў, вось ён сканчвае першы клас, і у восеньскім яшчэ семестры, гэта калі яму было 5 гадоў, іх якраз увесь семестр гэта вось было геаграфія і хто я такі. І вось як тут вучыць, напрыклад, дзяцей, што калі ён яшчэ быў там у садковай групе, яны хадзілі, глядзелі вось у групах, глядзелі дамы, хто дзе жыве, яны рабілі там, напрыклад, нейкія макеты там на маляванні сваіх дамоў. Цяпер яны менавіта вось, што мы жывём у Лондоне, мы живем у паўночным Лондоне, мы живем у гэтым раёне, ён Кэмден. Чым ён адрозніваецца? Напрыклад, у нас тут ёсць статуя кота, і ёсць такая фігура у ангельскай гісторыі Вік Дикінгтон, які быў адным з першым мэрам Лондона, і які гэтая вось скульптура якраз побач, і дзеці хадзілі глядзець, вось яны ведалі ўсю гэтую гісторыю, яны там пісалі нейкія нават сачыненні, вось калі 5 гадоў было толькі. І мне падаецца, што вось калі у нас такое будзе ў школах, калі вось мы пачнем там з дзіцячага садку, там, што гэта будуць не партрэты Лукашэнкі, скажем так, не вось гэтая чырвоная зелень, а калі мы будзем размаўляць з дзецьмі, вось, што у якім раёне там Мінска, ці Маладзечна ты жывеш, напрыклад, што вось якія, дарэчы, яшчэ былі таксама, яны малявалі свае там партрэты, твары, размаўлялі аб тым, што у нас там твары рознага колеру, што у нас там ёсць кучаравыя прамыя валасы. І калі вось дзеці пачнуць нават у такім узросце размаўляць, вось гэта ўсё будзе ў іх ствараць вось гэтая кам'юніці, супольнасць, што мы усе розныя, але мы жывем разам, мы вось жывем у гэтым раёне, і гэта мы. І яны будуць самі сабе define. Определять, да, спасибо, будут себя сами определять, и они будут себя ощущать вот там, например, вот минчанами, там белорусами, и вот это будет передаваться из поколения в поколение, и вот так вот это национальное самосознание будет строиться. Тогда сразу гадкий вопрос, я долго терпел. Вот Лукашенко и вот этот вот режим абсолютно тиранический в Беларуси практически 30 лет. Да. То, как он себя ведет, те решения, которые он принимает, эти заявления, которые поступают не только от самого очень уважаемого Александра Григорьевича, но и от людей, которые вокруг него, это, в общем, местами безумие, но безумие такого какого-то совершенно африканского масштаба. Да? Это даже не Южная Америка. То есть это местами очень похоже на... то есть как будто бы люди совершенно в каком-то другом космосе живут. Александр Григорьевич, он не был поставлен в Беларуси из Москвы, он несколько раз выигрывал выборы и выигрывал их честно. То есть, по-моему, он когда стал депутатом, он выиграл выборы, он выиграл президентские выборы, и первые, и вроде бы даже вторые, и вроде бы даже третьи, некоторые говорят. И белорусы в нем окончательно разочаровались, буквально год назад, в августе 2020 года. Может, до этого были какие-то подозрения, что не так. И вот это вот странное, абсолютно не, как мне кажется, не европейское явление политологическое, да, вот оно вот 30 лет существует и вроде бы даже демонстрирует какие-то там как-то резилиенс, способность существовать еще дальше. С чем вы это связываете? Что это такое?
То есть если белорусы, европейцы, помеж там, Исходом и Заходом, и все у них хорошо и замечательно, то вот это что? Это как бы симптом чего? Или не симптом? Да, это очень сложный вопрос, но, конечно же, когда Лукашенко избирали, это было вот такое травматическое опять советское поколение, которое разочаровалось в демократических реформах Шушкевича, когда опять-таки не забудем, что Беларусь была вот такой советской Вандеей, где было все намного лучше, чем, скажем, во всех остальных республиках бывшего Советского Союза, кроме Прибалтики, и люди жили относительно хорошо, и потом вот развал Советского Союза, все рухнуло, у нас там гиперинфляция, там еда по талонам. И тут приходит Лукашенко, который говорит, что вот, а я сейчас вот это все вам верну назад, Советский Союз, мы будем с Россией дружить. А вот тут такая-то коррупция. Конечно, в первый раз люди поверили. И после этого, когда вот он начал, это опять-таки я глубоко убеждена, что это не его заслуга, что он здесь вообще абсолютно ни при чем, когда просто вот после уже прошло какое-то время, после развала Советского Союза начала восстанавливаться экономика и так далее, то люди, конечно, первые, наверное, 15 лет, они вот ему считали, что это его заслуга, что действительно вот он благодаря тому, что вот мы вошли в этот союз с Россией, мы получали бесплатную нефть, газ, там он сделал этот известный социальный контракт, который заключался в том, что вот повышаются зарплаты, люди там могут себе поставить стеклопакеты, съездить в Турцию, сделать евроремонт, но вот вы не участвуете в политике. И людей это устраивало. Но мне кажется, вот уже, наверное, на протяжении последних 10 лет мы действительно не видели этого проявления до вот августа прошлого года, а начались меняться настроения. Конечно же, в первую очередь это было связано с ухудшением экономического состояния. То есть вот эта экономическая стагнация, там средний рост ВВП 0,6%, который мы наблюдали последние 10 лет. Естественно, это большой контраст с теми 6-7% роста, который был до этого. И люди начали разочаровываться. Если мы посмотрим вот какие-то социологические исследования, которые были, то вот, например, уже там буквально вот NDI, например, говорила, Национальный демократический институт, я была на одной дискуссии, что по их данным там уже где-то с 2014-2015 года вот точно видно зарождение среднего класса, когда вот люди стали менять этот социальный контракт, то есть люди стали говорить о том, что они хотят реформы экономические. В открытых опросах мы это видим. В 2018 году, например, был опрос, который показывал о том, что вот уже там большее количество людей хочет экономические реформы, хотят меньшую роль государства в экономике, лучше относятся к частному бизнесу. Поэтому там шли эти изменения. Они как бы шли медленно, образовался средний класс, который стал требовать, естественно, другие вещи. И поэтому, в общем-то, я не думаю, что вот у нас здесь что-то такое необычное. Да, нам просто очень не повезло, что у нас пришел к власти Лукашенко, который просто захватил власть. И это там не Кравчук, это не Янукович, это там не Воронин в Молдове. То есть это не те люди, он очень действительно, вот он схватился этими синими пальцами, и он ее не отпускает. И в прошлом году белорусы проголосовали по-другому. Но это теперь, так сказать, они не смогли поменять, потому что это не их вина, потому что вот один человек, он управляет всей системой. Поэтому я не вижу здесь никакой аномалии, кроме того, что действительно мы были вот все-таки... Первое десятилетие Беларуси было достаточно сложно, они видели в Лукашенко действительно движущую силу. Ну и последнее, естественно, надо добавить, что отношения России, то есть вот этот наш восточный сосед, который, естественно, вмешивается там и в Грузии он вмешался, и в Молдове, Приднестровье, и в Украине, это и Крым, и Донбасс. И мы вот этого не почувствовали, наверное, до этого года. То есть вот насколько там Путин, я, конечно же, имею в виду не весь народ России, а вот Кремль и Путин, который поддерживает Лукашенко и который помогал Лукашенко жить. То есть мы же жили буквально, вот экономически росли за счет российских дотаций, ведь в модернизацию экономики у нас практически ничего не вкладывалось.
Поэтому к Беларуси у России особое отношение. И вот западные эксперты любят это очень подчеркивать, что Армения – это одно, там Молдова – это другое, а вот Беларусь Путин не отпустит. Поэтому вот у нас здесь двойная борьба. У нас борьба с очень жестким режимом, который создал свою президентскую вертикаль, начиная с 1996 года, до вот, так сказать, сегодняшнего момента, когда у нас не избирают ни мэров, ни губернаторов, когда директоров завода назначают местные администрации, директоров школ, то есть государственный аппарат полностью контролирует. И плюс у нас борьба с вот этой вот восточной соседкой, которая хочет удержать этот режим, и на которую смотрят все чиновники. Я убеждена в том, что, например, если бы не было бы поддержки России, то вот в августе, мне кажется, этот режим рухнул бы, потому что чиновники все смотрят только в Москву, и когда они увидели, что да, Путин вот поддерживает Лукашенко, они остались вместе с ним, не стали спрыгивать с этого корабля. Смотрите, правильно я вас понял, вы не видите возможности для повторения опыта Лукашенко. То есть второй диктатуры такой в Беларуси, вероятность ее мала. Это какое-то случайное совпадение неблагоприятных обстоятельств и второго такого... Это как джекпот, да? Один раз в 100 лет выпадает, только джекпот наоборот. Да, в какой-то степени да. То есть был Сталин, был Гитлер, был, скажем так, опять-таки, вот был Горбачев, который все изменил. А потом, опять-таки, России тоже не повезло. Пришел Путин, и, в общем-то, насколько, по крайней мере, экономика в России, как-то макроэкономическая стабильность есть, развивается экономика, но, опять-таки, это только в крупных городах, то есть там Москва, Питер, Екатеринбург, а вся Россия живет действительно тоже очень бедно. Поэтому России тоже не повезло, но там используются, может быть, некоторые другие методы, но сложно сказать, там хуже режим Путина или там хуже там режим Лукашенко. Мы с моим мужем всегда спорим, то есть на эту тему. Он считает, что вот Путин убил больше людей, но вот до августа этого года, прошлого года, муж всегда говорил, нет, Путин все-таки хуже Лукашенко, а теперь он говорит, нет, но они одинаковые, очень плохие, поэтому я бы не сказала, что Беларусь, вот она, да, это джекпот, но не она одна. В России происходит то же самое. То есть, да, нам действительно... В России это происходит всегда. Вот вы тут, пожалуйста, вот не надо. На любимый мозоль нашему імперцу наступілі. Макс меў на ўвазе тое, што вот гэтыя 30 гадоў, і можа быць асабліва апошнія год там падзеі усе гэтыя, яны зрабілі беларускаму народу прышчэпку ад паўтарэння такога вось Лукашенко 2.0. Так, я спадзяюся, і я упэўненая, што так, што гэта было вельмі заўважна. Я якраз пісала вось для свайго аналітычнага цэнтру вось з весны мінулага году аб тым, я памятаю, што вось як пачалася салідарнасць падчас барацьбы з ковідам, і потым вось пачаліся гэтыя там чэргі за подпіс кандыдатаў, і як вось казалі ўсе пра эканамічныя праблемы, і потым як хутка ад эканомікі мы правялі гэты ланцужок да палітыкі, што эканамічнае развіццё, яно напрамую звязана з шанаваннем свабодаў, з дэмакратызацыяй, са сталымі дэмакратычнымі інстытуцыямі і верхавенствам права, канешне. І таму мне падаецца, што вось калі гэтыя каштоўнасці яны сёння асэнсоўваюцца беларусамі, а мне падаецца, што менавіта не толькі эканамічныя рэформы, не толькі рынок, але менавіта палітычныя рэформы, дэмакратызацыя, неабходнасць павагі да правоў чалавека і верхавенства закона, гэта тое вяршынства закона, прабачце. Гэта тое, што людзі сёння асэнсавалі, таму вось у гэтым, мне падаецца, імунітэт. Што больш такога чалавека мы, канешне, не будзем адбіраць. І таму мы кажам, што мы хочам там, шмат людзей кажа, што мы хочам парламенцкую рэспубліку, а не прэзідэнцкую, каб не было вось адзінага такого суперпрэзідэнта, які бы меў такія паўнамоцтвы. Так што так, думаю, у нас прышчэпка ёсць. Вось вы сказалі пра тое, што апошні асабліва вот у новай
новай гісторыі Беларусі вось у гэтыя часы працягвалася, узмацнялася нацыянальнае будаванне, і асаблівы штуршок яно атрымала у 20-м годзе. І вось на гэтым шляху нацыя будавання мы атрымалі такі траўматычны вопыт у выглядзе рэпрэсій пасля жніўня 20-го года. Можна сказаць, вот на шляху узмацнення нацыя будавання мы атрымліваем такі траўматычны вопыт. Пасля таго, як сітуацыя зменіцца да лепшага, беларусам найперш трэба будзе дапамога псіхолага, ці, скажем, в пошук і фармуляванне нацыянальнай ідэі, пошук шляхоў далейшага развіцця Беларусі, гэта і будзе такая псіхалагічная дапамога нацыі. Ну, я думаю, што псіхалагічная дапамога, яна патрэбна ўжо сёння. І таму, вось, напрыклад, я ведаю, што шматлікія еўрапейскія і заходнія арганізацыі, яны ўключылі гэта такім ключавым пунктам у іх праграму падтрымкі. Гэта таксама псіхалагічная дапамога. Потым, канешне, я думаю, што вы правы, што гэта будзе такая саматэрапія, калі мы будзем абмяркоўваць гэты вопыт, калі мы будзем размаўляць пра будаванне нацыі. Гэта будзе часткай, як я сказала, саматэрапіі. Але, канешне, Беларусі трэба будзе праводзіць рэформы і палітычныя, і эканамічныя, і у адукацыі і у сферы здароўя, і таму, канешне, мне падаецца, гэтыя ўсе працэсы, яны мусяць ісці паралельна. Там на нейкія працэсы, напрыклад, там адукацыя, там здароўе, гэта, напэўна, больш такі экспертны ўзровень, хаця ўсё роўна, канешне, трэба менавіта інпут ад людзей, якую яны хочуць бачыць нашу адукацыю, якую яны хочуць бачыць нашу сістэму аховы здароўя. Але гэта больш будуць рабіць эксперты. Іншыя там эканамічныя, палітычныя рэформы, гэта вялікая дыскусія, шырокая дыскусія для грамадства. І таму, напрыклад, вось замежныя эксперты, асабліва з тых краінаў, якія самі прайшлі вось гэты транзіт там з Румыніі, там з Польшы, яны кажуць, што вось цяпер у вас час ёсць, як, напрыклад, скажем так, перанесці увагу з вось гэтых дэпрэсіўных рэпрэсій, фокусуйцесь, спрабуйце фокусавацца на чым-то, на нечым больш пазітыўным, што у вас мусіць, вось, напрыклад, калі вы прыходзіце да ўрады, там, вось, калі, напрыклад, офіс Ціханаўскай, ён мусіць ужо імець на першыя 100 дзён тыя праекты, тыя законы, якія ён будзе прымаць, таму што калі ўсё пачнецца, часу не будзе. І трэба рыхтавацца цяпер, трэба абмяркоўваць гэта, і гэта таксама дапаможа стварыць нейкую такую больш пазітыўную павестку дня, каб не толькі думаць аб рэпрэсіях, аб тым, як людзі страдаюць, но і каб думаць аб той будучыні, якая вось будзе такім стымулам і матывацыяй, каб працягваць супраціў рэжыму. Вы некалькі разоў сказалі пра шырокую грамадскую дыскусію па ўсіх пытаннях, але вось вы сапраўды верыце у тое, што беларусы, асабліва з улікам вось гэтага вопыту апошніх 30 гадоў, здольныя ці ввогуле хочуць, што ім цікава удзельнічаць у такіх вось дыскусіях. Там, ну, яшчэ ладно, там можа быць пра адукацыю, могуць паспрачацца, якая нам трэба, там гэта бацькі, гэта будучае нашых дзяцей, это кранае ўсіх. Пра медыцыну могуць там троху паспрачацца, але пра нейкія такія эфемерныя рэчы, як нацыянальная ідэя, вось вы сапраўды думаеце, што вот все беларускае грамадства, там, пачынаючы ад селяніна на Палесі, заканчваючы там культурным і палітычным эстэблішментам будуць абмяркоўваць гэта? Ну, я не ведаю, я думаю, што у прынцыпе гэта і нацыянальная ідэя, яна цікава ўсім, і трэба гэта несці ў масы, так сказаць. Калі там было адраджэнне ў 90-е гады, шмат хто абмяркоўваў пытанні і беларускай гісторыі, мовы і гэтак далей. Калі прыйдзе іншая ўлада, я думаю, што гэта трэба, вось пытанні, якія вы назвалі, там не ахова, там не адукацыя, якая і так зразумела, чаму трэба там сказаць свае там 5 копеек, а там
там вось нацыя, там дзяржава, гісторыя. Гэта, канешне, трэба, каб гэта было часткай дзяржаўнай палітыкі, каб былі такія дыскусіі на тэлевізіі, там, на радыё, у газетах, каб пра гэта пісалі. І тым, каму цікава, тыя людзі будуць, канешне, яны будуць прымаць удзел. Ну, у дэмакратычных краінах гэта, канешне, робіцца праз партыі, што прыходзяць там чальцы партыі, вось яны ходзяць па дамах, грукаюць па дзверах і вось кажуць, вось мы там тое хочам. Яны праводзяць семінары. Не, канешне, тым, каму гэта не цікава, напрыклад, селяніну, яму не цікава ці ёй, ну і добра, і не цікава, калі ласка, будуць іншыя людзі, якім гэта будзе цікава. Ну, напрыклад, вось я прыведу прыклад Канстытуцыі, якую офіс Ціханаўскай прыгатаваў там некалькі месяцаў таму, мне падаецца, яшчэ ў мінулым годзе, і я ведаю, што шмат людзей у Беларусі, яны былі незадаволены, што вось ім падалося, што вось гэтае такое важнае пытанне там дзяржаўнага там ладу і гэтак далей, вось нешта там зрабіў офіс Ціханаўскай, і чаму яны гэта не абмеркавалі. І, напрыклад, я думала, што ну добра, яны зрабілі праект, але потым будзе нейкая грамадзянская дыскусія. Ну зараз цяпер гэта ўсё неяк так затрымала, паглядзім, што будзе далей, але вось адказваючы на вашае пытанне, людзям гэта цікава. Канешне, я не думаю, што гэтыя людзі, гэта сяляне, але ну чаму? Зноў-такі я не хачу стаяць тут з такой вось, ну, пазіцыі такога arrogance, як же нават гэта сказаць? Высокомерие. Так, высокомерие, именно, что и там принижать людей, живущих там на селе и так далее, если коли им цікава, то я думаю, что им просто трэба дать гэтую магчымасць, а яны будуць уже вырашаць, ці прымаць ім удзел, ці не. Ну, сапраўды, у прынцыпе, можна ў нармальным грамадстве і падзяліцца. Каму цікава зямельная рэформа, будуць абмяркоўваць яе, каму медыцына яе, каму нацыянальная ідэя і то на ёй засяродзіць сваю увагу і абмеркаванне і імпэт. І такім чынам праект нацыянальнай ідэі ад Кацярыны Глот для будучага абмеркавання на усеагульным беларускім форуме. Ліберальныя каштоўнасці, дэмакратычная краіна, парламенцкая, напэўна, рэспубліка, рэформы і абмяркоўванне нашай нацыі, хто мы, што ёсць нашая мова ці мовы, што ёсць нашая гісторыя і што ёсць нашая культура. Так, для такого короткага слогана, такой вот, калі сказаць, вот нацыянальная ідэя ад Кацярыны Глот гучыць вот так-то задоўга. Максим, ты спецыяліст по таким вот канцэнтраванай фармуліроўцы. Ну, скажем так, все как в Англии, только по-белоруску. Ну і па-расійску. Ну і увогуле. Тады мы будзем беларуска-моўнай ці расійска-моўнай Англіі. Не, мне падаецца, што ліберальныя каштоўнасці гэта не каштоўнасці Туманнага Альбіёна, гэта не каштоўнасці там заходняй Европы, гэта універсальныя каштоўнасці, правы чалавека. Мы кажам, што гэта universal. Таму гэта трэба абмяркоўваць. Беларусь тоже можа мець усе гэтыя каштоўнасці. Для мяне вось нацыянальная ідэя гэта беларуская, гэта ліберальная Беларусь, якая з'яўляецца часткай Европы. Вось гэта ўжо лепей. Ліберальная Беларусь, якая што з'яўляецца часткай Европы. Дзякуй вялікі. Кацярына Глот з Туманнага Альбіёна з думкамі пра будучае Беларусі. Зміцер Лукашук і Максим Гаруноў. Слухайце, глядзіце нас, разважайце пра нацыянальную ідэю у тым ліку па-беларуску. Дзякую. А ты кружку не аддаў. О, ізноўку, вот загаварылі мяне. Так, Петрович, не спыняй. Кацярына, на развітанне і з удзячнасцю я б хацеў, не ведаю, праўда, якім чынам гэта зрабіць, перадаць вам у вашыя туманы такі вось падаруначак, кубачак
з сімвалам нашай праграмы «Нацыянальная ідэя», Еўрарадыё. Гэта вот ад нас, ад Ідэі Х, ад Еўрарадыё і ад крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Будзем праездам у Лондоне, абавязкова перададзім. Дзякуй вялікі, Зміцер і Максім, і я думаю, што можа нават хутчэй я буду ў Менску і абавязкова прыйду і заберу гэты цудоўны сувенір. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Дзякуй. Кацярына Глот, Зміцер Лукашук, Максім Гарунов.